Старадаўняя Літва да сённяшняга дня ўспрымаецца як краіна таямнічая, загадковая, амаль міфічная. Шматлікія легенды і паданні, звязаныя з каралём Міндоўгам і возерам Свіцязь, толькі водгукі, сляды нашай даўняй забытай гісторыі, складальнікі нашай не столькі культурнай, колькі генетычнай памяці. Нарадзілася ў Навагрудку. І як кожны, хто нарадзіўся ў нас, звязаны не толькі з горадам, але звязаны з гэтай цалай зямлёй. Ну, і для мяне Свіцязь гэта нешта такое, што з'яўляецца часткай мяне. Міцкевіч узбудзіў у мяне цікавасць менавіта да той таямніцы, да таго затопленага гораду, можа, якая атачае гэтае возера. І, можа быць, менавіта таму мне хацелася пранікнуць гэтую таямніцу. Ныряла ў ваду, але, возера глыбокае, асабліва ў тым самым глыбокім месцу. Так што пранікнуць мне самое не ўдавалася. У легендзе гаворыцца пра тое, што Свіцязь, горад Свіцязь, быў абложаны ворагам. І Наваградак таксама. І ўсе абаронцы Свіцязі, мужчыны, пайшлі на дапамогу навагараджанам. А ў Свіцязі засталіся толькі жанчыны і дзеці. Вароты былі зачынены, але яны ўжо здаваліся пад цяжкімі ударамі бярвенняў. І тады дачка князя Свіцязі, сабраўшы ўсіх на плошчы, звярнулася да Бога з просьбай абараніць іх, дапамагчы ім узяць пад сваю ахову. І на горад апусцілася імгла, белы туман. Калі туман рассеяўся, горада ўжо не было. І толькі хвалі прыгожага возера спакойна і павольна разліваліся ад берага да берага. Под конец 19 стагоддзя берагі возера даследаваў адзін з першых археолагаў таго часу на Беларусі Ян Завіша. І вось ён там знайшоў рэшткі паселішча мезаліту і неаліту. Возера Свіцязь, яно размешчана ў ледавіковай катлавіне. Катлавіна існуе з даўніх часоў, яшчэ з тых, калі па тэрыторыі Беларусі адступаў вялікі ледавік. Нейкі астанец ледавіка доўга ляжаў і засталася такая вялікая яміна. Але цалкам нельга выключаць, што там пустата якая-небудзь была, і потым правалілася і ўтварылася вось возера на тым месцы. Таямніца возера не давала мне спакою амаль што цэлае жыццё. І калі да мяне пазванілі і запрапанавалі мне прыняць удзел у выправе на возера Свіцязь як кансультант, я з радасцю згадзілася, таму што зазірнуць за воды, углыб яго, адчытаць нейкую таямніцу там, мне выдавалася, што гэта моя мара была з дзяцінства. Гэта было як бы адзін бок. З другого боку, мне неяк было, што да майго возера, якое маё, прыедзе нейкая чужая група людзей, якія будуць яго, так сказаць, як скальпелем глядзець, там, што яно там знаходзіцца. Мне хацелася быць пры гэтым, для того, каб як бы іх не даць ім гвалціць гэтае возера. Wiesz, jak nazywa się ten strumak, który wypływa? Nazywa się Swarotwa. A co to znaczy? Aha, widzisz. Bo przecież z sanskrytu to znaczy niebiańska rzeka. A to jest niebiańskie jezioro, No, tak? oczywiście. A to jest Світязь, to jest jezioro światła. Chyba najwięcej głęboko miejsce to z tamtej strony. Aha, rozumiem. Tak, pamiętam tą mapę, to gdzieś tutaj powinno być. Aha. Tak. A z tamtej strony to jest najwięcej dzikie miejsce. Z tamtej strony przecież dno pieszczaste całkiem, takie białe pieszczaste dno. Czyli i tam mamy szansę coś znaleźć? No. Вот это вот полнолицевая маска с переговорным устройством. То есть можно... Здесь есть микрофон и наушник. И как бы как рация работает.
Нажимаешь, говоришь, потом отпускаешь, слушаешь. Говорить надо медленно и четко. Тут верагоднасць вельмі вялікая, што з любой эпохі там могуць быць на дне возера знаходкі, паколькі дно возера практычна яшчэ не абследавалася. Не выключана, што там нейкія рэшткі паселішча на палях. 14 градусов. To ciepło. Нормально. Для меня озеро Свитязь – священное место. И изучать, что могло бы быть там, для меня является святотатством. Ребята, сейчас заходим в воду, идем в сторону глубокой ямы. Если находим что-то интересное, значит, ставим там буек. Мы с Юрой будем разговаривать, поэтому можно будет понимать, где, в каком месте, если что-то интересное, то мы отмечаем это место с помощью буя. Хорошо. Если какие-то проблемы, мы всплываем и говорим. Андрей, как Михаил, спокойствие. Я тебя вижу. У меня садится батарея. Кристоф, слышишь меня? Пан Пушкарскі быў адным з тых людзей, якія спрабавалі даказаць існаванне горада Свіцязі, праверыць існаванне горада Свіцязі. Легенда такая ідзе з пакалення ў пакаленне. Вось гэты пан задумаў знайсці выйсце з гэтага возера, упэўнены, што там ёсць, як кажуць, нейкі ход падземны і падводны. Пан Пушкарскі загадаў выкапаць канал у накірунку вёскі Валіўка. І гэты канал быў аж да самай вёскі. Адлегласць ад возера Свіцязь да вёскі Валіўка каля 4 кіламетраў складае. Але вада са Свіцязі не захацела выходзіць праз гэты канал. Самае глыбокае месца гэтага возера дасягае 15 метраў у глыбіню. Праз канал вада зайшла з возера ўсяго на некалькі метраў, 1-2 метры. І па гэтаму даказаць існаванне гораду уладальніку возера Свіцязі не ўдалося. Дарэчы, мне знаходзіцца археалагічная мапа. І на гэтай мапе стаянка на возеры Свіцязь адносіцца аж до 10 000 стагоддзяў таму. При введении христианства рядом со всеми священными местами язычников строились христианские храмы. Не исключено, что рядом с купелью, в которой проходили омовения наши прапрапрабабушки, построили храм. Одна з легендаў гаворыць пра тое, што ў цэнтры возера стаіць каменная царква, і некаторыя тыя, хто заплывалі на гэтую магічную сярэдзіну, адзін чалавек, карацей кажучы, прапароў сабе жывот нават. І мы ўсе жахам глядзелі на тую сярэдзіну, дзе
гэты крыж знаходзіцца. Зразумела, што паколькі возера лічылася здаўна святым месцам, то такія месцы ахоўваюць свае тайны, і там можна чакаць для занадта цікаўных даследчыкаў любых нечаканасцяў. Oni coś mają problem z tymi maskami. Chodź, bierz kamerę. Вода зимна, 5 стопней. Надо долго проверять. Темно. Вот, может быть, что-то и есть, но так, для первого раза, конечно, ничего не видно. No niestety, aparatura zepsuła się. Надо много плавать, чтобы что-то найти. А возможно, еще под слоем ила, потому что в некоторых местах ила немного, а в некоторых местах всовываешь руку глубоко. И что там под илом, может быть, есть, это надо искать. To jutro może pójdziemy w prawo, nie? Да, можно попробовать другое. Ми туди, я боявся туди лагати. Раніше було много утопленників у озері Світязь. Ну, вип'ють, пойде в воду і утопиться. Я 2 рази топився. Мой наставник, Машчар Іван Федорович, утопився, було 29 років. Я думаю, што у кожнай легенды ёсць нейкая падстава, нейкая рэальная прычына, каб яна ўзнікла. Узнікае нейкі такі стан, там надвор'е, то чуваць гул, які даносіцца з вады. І людзей гэта палохае, насцярожвае. Яны пачынаюць гадаць, што гэта. Это можа нейкая перасцярога. Калі званы затопленага горада звіняць, то не проста так, а вот яны пра нешта нам хочуць сказаць. Ну, ранее что-то говорили, я вот слухал, но я больше такого, ну, технар, я там больше техникой завлекаюсь. А это я не очень. Не верю в это. Может, оно и было так. Дойдем мы тут, и тут в этом месте будем входить на это самое. В этом месте. А сейчас мы где стоим? Сейчас мы сейчас мы стоим здесь. Вот здесь. Да, вот здесь. Значит, вот давайте тогда пройдем, посмотрим, пройдем, где это место, и попытаемся А вот здесь вот выходит, значит, здесь ключи бьют, которые даже не замерзают зимой, да. Они как бурлят такое это самое, как бурлет в лунках. Хорошо, мы начинаем готовиться, а вы тогда ищете. Потому что если сюда и доплывать, то доплывать только водой. Добрый день. Dzień dobry. Dobrze. Рыбку ловим. Трошки ловим. Некий чалавек пісаў, што ён мог стаяць на крыжы затопленага храма пасярэдзіне возера. Ці гэта мае пад сабой нейкія выдарэнні такія, якія сёння можна назіраць. Калі я пра гэта чуў, то гэта быў камень. Камень, на які можна камень ці скала, на якой і калі рабіў там крок ці 2 і глыбіня больш там каля 15 метров. Możesz nam pokazać to miejsce tutaj, żebyśmy mogli tam zobaczyć? Można. No, хорошо.
Ну ось на гэтым месцы узімку відаць, як б'е ключ. Булькае вода і лёд ніколі не замярзае. Ёсць яшчэ адна крыніца, она таксама не замярзае. А вон у тым кірунку знаходзіцца самае глыбокае месца. Возера Світязь знаходзіцца і асабліва знаходзілася не так далёка ад тэрыторыі, дзе ў старажытнасці жылі балцкія плямёны, то у балтаў, у прыватнасці у Літве, вядома такая з'ява, як кулгрынды. Гэта такія падводныя дарогі выкладзеныя. Яны маглі да старажытных умацаванняў весці або да старажытных свяцілішчаў, і яны часта праходзілі пад вадой азёраў да якой-небудзь выспы, напрыклад, вялі, і мясцовыя жыхары, там, якія валодалі сакрэтам, ведалі, як прайсці па такой подводной дороге. У 60-е гады набыў маску для плавання, комплект номер 1 так званы. Вось хараство Свіцязя адкрылася мне і ў глыбіні. Я ўбачыў расліны, убачыў глыбіню, чысцюткую ваду, і плывучы вось туды ў правы бок, вось знайшоў тую дарогу, якая і сёння ёсць на гэтым беразе. Яна брукаваная, я не ведаю, з якой мэтай людзі зрабілі, але вось такі старажытны каменны брук, ён пачынаецца ад берага і паласою ідзе ўніз у глыб возера. Хацелася б все-таки даведацца, куды вядзе гэта дарога. Грунт очень твердый. Там практически, я не знаю, мы единственное только, что без снаряги нырнуть трудно, тебя выкидывает. Но надо было простучать. Потому что nogami tam praktycznie nigdzie nie podkowerniesz, очень все плотно. Kamienie zaczęły się na głębokości jakieś metra i schodziły gdzieś do 2 metrów. Szerokość, nie wiem, może maksymalnie 2 metry, długości jakieś 5 metrów, nie więcej. Ale dalej ona się nikła, czy w mułę, czy po prostu nie było, tak? Wydaje mi się, że nie było. Wiesz, tam jest gruba warstwa tego iłu później i takich osadów. Россыпь этих камней и песка практически мало уже. Но они заилены, но верхушки камней торчат, просматриваются. Растительность по обе стороны отсутствует. То есть мы шли по траве, трава резко заканчивается, получается такая от берега просека, песчаная с камнями. И дальше опять начинается трава. То есть по всем признакам, ну очень похоже. Если это совпадение, то слишком большое совпадение. Да, кто-то будет выкладывать на такой глубине. То есть надо было просто снаряжение, чтобы не подниматься каждый раз. Снаряжение аккуратненько прощупать, или щупом, или ножами пробить эти камни, потому что ногами трудно определить, это дерево или это камень. А так довольно-таки очень интересное место. На самой справе гэта не была дарога, па якой прыязджалі ў горад. Яна не паказвае уваход в горад. На самой справе яна просто паказвае накірунак. Накірунак на нешта, што там ёсць у сярэдзіне, чаго мы не ведаем. І вось гэты як бы крыж, на якім можна стаць недзе там пасярэдзіне, гэта менавіта тое, накірунак на што паказвае. Гэта быў святы лес і святое возера, на якім праўдападобна знаходзілася святыня паганская, не горад.
По великому рахунку, что мы шукаем там на дне, что там хаваецца. Я шчыра скажу, я не ведаю, як выглядала свяцілішча гэтае на вадзе. Магчыма, што гэтая скала, гэты камень, які там, ён калісьці возвышаўся над вадой, быў вышэйшы, і на ім нешта знаходзілася. Ці, не магу сказаць, я проста не ведаю. Але магчыма, што нават не зруйнавалі гэта тыя, хто прыйшлі вайной, і тыя, хто застаўся в легендзе, як тыя, што знішчылі возера Свіцязь. Але тое, што не горад пайшоў пад ваду, а святыня знікла, была знішчана, можа быць, самімі святарамі, для того, каб не трапіла ў рукі ворагаў. Ну, а у тебя что? Меня? О, у меня вон какие. Большой участок прошли. Ну, так вот, видишь, это с двух, наверное. То есть она как бы зубцом была, короной. Здесь сплошная. Но сама система, смотри, какой штук длинный. Но мы таких не видели раньше. Нет. Один раз у 100 гадоў возера Свіцязь можа, горад Свіцязь, можа адрадзіцца. Ёсць такі шанс, што калі на бераг гэтага возера прыйдзе чалавек з чыстай душой і з абсалютна шчырым сэрцам, то ў яго будзе шанс гэта зрабіць. Ён убачыць нітку, якая цягнецца ў возера. І ён павінен зматаць гэту нітку ў клубок. І аднойчы, а можа і не аднойчы, такія спробы ўжо рабіліся. І тады паказваліся звод Свіцязі спачатку купалы храмаў, а потым дахі дамоў. Але людзі не маглі зрабіць гэта да канца, таму што яны былі здзіўлены тым, што адбывалася, і проста ўцякалі адтуль са страхам альбо ад уражання, ад моцнага ўражання. І горад Свіцязь ізноў апускаўся пад ваду. Нам не ўдалося даплыць да таго месца, дзе таямніца крыецца, я так сказала б. Але мне не здаецца, я абсалютна ўпэўнена, што мы там знойдзем нешта, што будзе раўназначна адкрыццю Стоунхенджа на Беларусі. Час прыйшоў на тое, каб гэтае месца зноў вярнулася да нашага жыцця. Вярнулася в іншым абліччы, але вярнулася да нас.